Але галоўнае — мора. Гэта то самае мора, у якое ўпадае мой Дняпро. І ён, і яшчэ тысячы, тысячы рэк, ручаін і проста струменьчыкаў аддаюць мору ваду, адбіткі берагоў, якія яны бачылі на ўсім сваім шляху, каламуць, колер вод, галіны, лісцё сваіх лясоў і траў і, нарэшце, саміх сябе, сваё жыццё. Мы нясём у гэта мора ўсё добрае і злое, што мы бачылі, мы нясём у яго сваё жыццё, нават больш, сваю душу. І кожны ўпадае па-свойму. Адна рака здаўна давён ведае, у якое мора яна плыве, другая з цяжкасцю прабівае сябе шлях. Адна бачыць мора саміх сваіх вытокаў, другая пакутліва і доўга, вельмі доўга шукае яго. Трэцяя губляецца ў пясках, перасыхае і гіне, так і не заўважаючы марскіх хваль. А чацвёртая нечакана, яшчэ за хвіліну не ведаючы нічога, падае ў яго, як струменьчык вады у сердалікавую бухту.